У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, 40 дзён тому мы с радостью святкавали нараджэнне Христа Пана. Сёння мы успоминаем дзень, калі Панна Марыя и святы Юзаф принесли дзіцятка Езуса ў святыню, каб там скласці належную ахвяру. Таким чынам, Пан Езус не толькі выканаў прадпісанне закона Старога Запавету, але сустрэўся са сваім народам, які яго з вераю чакаў. Сімеон і Ганна прыйшлі ў святыню, натхнёныя Святым Духам. Ён іх асвяціў, каб у маленькім дзіцяці яны змаглі пазнаць Хрыста і з радасцю вызнаць веру ў Яго. Таксама і мы, сабраныя Духам Святым, разам пойдзем да Божага дому, каб сустрэцца з Хрыстом. Мы Яго знойдзем і пазнаем у ламанні хлеба,
а калі Ён прыйдзе ў хвале, будзем вечна радавацца Яго прысутнасці. Молімся. Божа, стварыцель і крыніца усялякага святла, Ты сёння адкрыў праведнаму Сімеону святло на асвятленне паганаў. Пакорна Цябе просім, выслухай просьбы Твайго люду і благаславі гэтыя свечкі, якія мы панясем дзеля Тваёй славы, вядзі нас шляхам дабрадзейнасці і дазволь увайсці ў святло вечнае. Праз Хрыста, Пана нашага. Пойдзем у супакой на сустрэчу з Панам. У імя Христова. Амин. Gloria, gloria, in excelsis
можам згасіць свечы. Гэтую святую імшу цэлебруем у наступных інтэнцыях. Брат Андрэй Жылевіч моліцца о Божым бласлаўленні, ўсіх патрэбных ласках, апецы Маці Божай і дарах Святога Духа для Ігара з нагоды дня нараджэння. Я малюся з падзякай Богу за дар жыцця, паклікання і служэння ў нашай парафіі брата Андрэя Шастакова і з просьбай аб далейшым благаслаўленні на новым месцы служэння. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Твой адзінародны Сын, які прыняў нашу чалавечую натуру, быў гэты дзень ахвяраваны ў святыні. Покорна Цябе просім, учыні, каб мы маглі з чыстымі сэрцамі стаць перад Тваім абліччам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Малахии. Так кажа Пан Бог. Вось я пошлю анёла майго, і ён падрыхтуе дарогу перада мною. І нечакана прыйдзе ў сваю святыню Пан, якога вы шукаеце, і анёл запавету, якога вы чакаеце. Вось ён ідзе, і хто вытрывае ў дзень ягонага прыйсця, і хто ўстаіць, калі ён з'явіцца, бо ён як агонь плавільшчыка, і як луг, што ачышчае, і сядзе, як плавільшчык, і як той, хто ачышчае серабро, і ачысціць сыноў Левія, і пераплавіць іх, як золата і серабро, і яны будуць прыносіць Пану ахвяру ў справядлівасці. Тады спадабаецца Пану ахвяра Юды і Єрусалема, як у дні даўнія і як у мінулыя гады. Гэта Слово Божие. Пан магуцяў, ён кароль славы. Пан магуцяў, ён кароль славы. Падыміце верхі вашыя брамы, узніміцеся адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ж гэты кароль славы? Пан моцны і магутны, Пан магутны ў барацьбе. Пан магуцяў, ён кароль славы. Падыміце верхі вашыя брамы, узніміцеся адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ён гэты кароль славы? Пан магуцяў, ён кароль славы. Пан магуцяў, ён кароль славы. Чытанне паслання да габрэяў. Паколькі дзеці маюць удзел у целе і крыві, таму у іх падобным чынам прыняў удзел таксама Езус, каб пра смерць не зірнуць таго, хто мае ўладу над смерцю. Гэта значыць д'ябла.
каб збавіць тых, хто ўсё жыццё быў зняволены страхам перад смерцю. Бо сапраўды ён дапамагае не анёлам, а патомству Абрагама. Таму ён павінен быў ва ўсім прыпадобніцца дабратоў, каб стаць міласэрным і верным першасвятаром у справах Божых для ўмілосціўлення за грахі народа. Бо як ён цярпеў, прыходзячы праз выпрабаванні, так можа дапамагчы тым, каго выпрабоўваюць. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Святло для освятления язычников и хвала народа Твоего Израиля. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрусалем, каб прадставіць перад панам, як напісана ў законе пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана пану. Каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе пану, пару туркавак альбо 2 галубкі. Жыў у Єрусалеме чалавек, імя якога Сімеон. Быў гэта чалавек праведны і пабожны, які чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы спачываў на ім. Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію пана. І прыйшоў натхнёны Духам у святыню. І калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закона, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару, паводле слова твайго ў спакоі, бо вочы мае ўбачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народу твайго Ізраіля». Гэта слова пана. Христе. Присядьте, калі ласка. Сёння адзначаем урачыстасць ахвяравання пана. Ужо не раз мы з вами казалі, што заўсёды ў літургіі касцёла, у літургіі слова, у любой літургіі, якая адбываецца вось у касцёле, заўсёды злучаецца боскае і чалавечае. Заўсёды ёсць рух у 2 кірунках, можна сказаць, зверху ўніз, да? Ад Бога да чалавека і знізу ўверх, ад чалавека да Бога. І дзесьці так у 2 такіх аспектах, з 2 такіх бакоў хацеў бы разам з вами, дарагія браты і сёстры, паразважаць, што сёння нам кажа Слова, што Бог, з чым Бог сёння прыходзіць да нас, што Ён нам аб'яўляе.
А што сёння аб'яўляецца вось з боку чалавека? Мы паказваем са свайго боку да Бога. І вось першая рэч гэта вось тое, што Бог нам сёння расказвае пра сябе. Думаю, не цяжка было ў словах Евангелля і пачуць спаўненне абяцання з першага чытання, што Бог абяцае, што прыйдзе момант, калі народ ужо не будзе баяцца, хістацца ў розныя бакі, што пан, якога сам народ выгнаў, да, які сам народ адрокся ад пана, павярнуўся да іншых багоў. Бог абяцае, што прыйдзе момант, калі пан вернецца ў сваю святыню, і ён зноў наведае свой народ, зноў будзе для іх Богам, а яны будуць ягоным народам. І сёння мы чуем у Евангеліі, што абяцанне спаўняецца. Спаўняецца абяцанне для ўсяго народу, то бок і для таго ізраільскага, і для нас, з вами, браты і сёстры, гэта абяцанне спаўняецца. Але таксама, што вельмі прыгожа, спаўняецца яно і для кожнага пасобнага канкрэтнага чалавека. Сёння такім чалавекам у нас ёсць Сімеон, якому асабіста яму Бог паабяцаў, што не памрэ, пакуль не ўбачыць Месію. І сёння мы чуем, што Бог і гэтае абяцанне выконвае. І сёння Бог прыходзіць да нас, як той, хто хоча нам зноў сказаць: чалавеча, я свае абяцанні выконваю. Калі, якім чынам, я вырашаю, але я свае словы выконваю, што Слова Божае заўсёды спаўняецца. Гэта вось першая такая вельмі важная праўда пра Бога, якую мы вельмі часта забываемся, і якую вельмі часта хоча злы дух выкрасці з нашых сэрцаў, каб заўсёды дыскрэдытаваць Бога, каб мы не давяралі ягонаму слову, што Бог, ён не годны даверу. Так ён рабіў у райскім садзе, так ён робіць у жыцці кожнага з нас. Гэтае свята ахвяраванне Пана пра тое, што Бог прыйшоў у сваю святыню, вярнуўся да народа, каб быць. Быць кім? Каб быць святлом. Сёння чуем, быць святлом для асвятлення язычнікаў. Да? І што народ, які не ведае Бога, ён ходзіць у цемры, ён блукае, не ведае нават куды ідзе, не ведае чаго шукае, не ведае хто ён. Так я думаю, што не раз і мы ў сваім жыцці сябе адчувалі. І сёння Христос прыходзіць у святыню як святло. Калісьці нядаўна я так звярнуў увагу на такі абраз Марыі. Марыя са свечкай запаленай і побач ваўкі. Можа, вы бачылі такі. Я такі першы раз убачыў у Менску, у сацыяльным цэнтры хрысціянскім. Вось там такі вітраж ёсць. Марыя з ваўкамі. Мне так спадабалася, слухайце, я проста вельмі люблю ваўкоў. Вельмі цікавыя жывёліны, вельмі цікавыя ў іх паводзіны, стайнасць, такая культура паміж сабой, там вельмі цікавыя жывёлы. Вось Марыя сярод ваўкоў такая ходзіць. А я думаю, я пытаюся там у сястры, якая там працуе, і яна кажа, што так што ж, это ж вядомы абраз Маці Божай грамнічнай. Я такі, і тады я так, а чаму ваўкі? Прычым тут ваўкі, калі Маці Божая грамнічная? І я потым дапёр. Вось я потым зразумеў, што ваўкі, яны сімвалізуюць нашыя страхі. Воўк, вядома, ўсё-такі, якія б яны класныя не былі самі па сабе, звычайна, можа, цяпер ужо не так, але раней нават, калі калыбельныя спявалі, што там не кладзіся на бачок, там прыйдзе ваўчок, за бачок укусіць. Вось, ваўкі ўсё ж такі, ці зну пагадзі, ўсё-такі такія персанажы больш страшныя, якія нясуць нейкую небяспеку. І вось цікавы абраз. Марыя стаіць, і тут ваўкі, да, і не баіцца, сярод іх стаіць. Да? І вось вельмі прыгожа, мне вельмі падабаецца гэты абраз. І таму я бы, наверное, пару слоў сказаў, што яшчэ Бог сёння нам аб'яўляе. Бо ў народзе гэтае свята называецца Маці Божай грамнічнай, альбо грамніцамі. Вось, і, як ведаеце, мы, браты, увогуле, такі час прыходзіць у касцёле Беларусі, што трэба нам змагацца з язычніцтвам у нашых касцёлах. Бо бывае, што людзі больш вераць у свечку, напрыклад, ці ў вербачку, ці ў крэйду, ці ў хлеб святой Агаты, чым у Слова Божае. Да? І тут вельмі важна зазначыць, што сама па сабе свечка не з'яўляецца нічым іншым, чым кавалкам воску з такой ніткай. І ўсё. Але калі гэтая свечка звязана з Божым Словам, вось тады гэта штосьці больш, чым свечка. Але калі мы адрываем свечку ад Божага Слова і пачынаем ёй пакланяцца, у яе верыць, тады гэта не працуе. Калі мы прывязваем свечку да Божага Слова, таго самага Слова, якое, напрыклад, нам кажа кожную нядзелю быць у касцёле,
Вось, калі мы прывязваем свечку да гэтага, да аўтара гэтых слоў, то тады свечка мае вялікую моц. Прыгадаю, можа, больш для маладзейшага пакалення, што гэтае свята Маці Божай Грамнічнай, гэтыя свечкі, якія мы на пачатку літургіі асвячалі, мы іх асвячаем як тыя свечкі, якія запальваем у момантах, калі нам страшна. Ну, часцей говорить, грома боимся, да, вот я памятаю таксама, у мяне, як бы, хоць я сам ось у Менску нарадзіўся, але летом увесь час быў у вёсцы на хутары, там вакол лес і хата. І калі быў гром ці навальніца, то рэальна было страшна. Дрэвы ламаюцца, ну, так, сцены такія старыя, там свісціць усё. Вось, матуля запальвала, бо рэальна было страшна. Запальвала, і мы маліліся. Вось. Але важна адзначыць, што гэтыя свечкі, якія мы асвяцілі, варта запальваць не толькі тады, калі гром грыміць. Да? Напэўна, можа, у горадзе не надта гэта адчуваць, там не так страшна. Але ўвогуле заўсёды, калі перажываю неспакой, альбо страх, альбо нейкія думкі, забіраюць мой супакой, забіраюць маю надзею. І справа не ў магічным свойстве свечкі, справа ў святле, якое гарыць. А гэтае святло, яно пра тое, што мы сёння пачулі, што ты прыйшоў, Езу, у маё жыццё, як святло для асвятлення язычнікаў, як той, хто расвятляе ўсе мае страхі, усю тую цемру, якая копіцца ў маім сэрцы. І сёння варта нам задаць сабе пытанне, так перад Богам: Божа, а от што з'яўляецца ў маім жыцці такім ваўком, чаго я баюся вельмі моцна? І пачуць, як адказ, гэтае абяцанне: я прыйшоў, каб ты больш ніколі не баяўся. А нават калі пабаяўся, каб ты ведаў, куды глядзець. Бо калі мы вось проста думаем пра свой страх, у страха глаза вялікі, да? Можна надумаць сабе вельмі шмат. Калі ж мы глядзім на святло Божае, нават калі вакол вельмі цёмна, тады не так цёмна, тады не страшна. І вось сёння Бог хоча вось такім пасылам да нас прыйсці. Такім Ён прыходзіць. Ён сёння нас уцешае. Ён сёння нам аб'яўляе, што канец тваім страхам, бо я ёсць, я цябе люблю. Што ж з другога боку, вось, з боку чалавека? Сёння мы таксама вось асаблівым чынам глядзім на Маці Божую, на святога Юзафа, якія ідуць у святыню, нясуць дзіцятка. Бо такі быў звычай, так устаноўлена было яшчэ ў старым запавеце. І хацеў бы звярнуць вашу увагу на гэтую мудрасць старога запавету. Як Бог выхоўваў свой народ, каб усё першае роднае, усё першыя плады раслін, дрэваў, усяго таго, што людзі гадавалі, жывёліна, там першая аслянятка, першая, не ведаю, там першая там ягнятка, цялятка, да, ўсё прынесці і ахвяраваць Богу. Альбо рэальна забіць і злажыць у ахвяру, спаліць, альбо выкупіць другой ахвярай. Напрыклад, сёння мы чуем, што Іосуфа прынеслі, і за яго прынеслі ў ахвяру пару туркавак або 2 галубкі. Так? Але логіка была такая: усё першае, што Бог дае, аддаць трэба яму. Здаецца, жорстка. Мы, калі нешта першыя плады працы прыходзяць, мы радуемся, наконец-то, урэшце, нам начало акупацца, да, мае сілы, ўсё, што я ўлажыў у гэта. І хочацца што зрабіць? Ну, цешыцца гэтым, сабе затрымаць. А Бог кажа: першае аддай Пану. Наколькі гэта, ну, як бы складана, але наколькі гэта мудра. Бог праз гэты звычай выхоўвае ў сваім народзе што? Давер. Бо калі ты, Пане, мне даў першае, то будзе і далей таксама, я не сумняюся. І Бог таксама вучыць у кожным дары заўважаць аўтара гэтага дару, даўцу. Як жа часта мы, маючы так безліч дароў у нашым жыцці, вельмі шмат, кожны мае, не ўсе заўважаюць, але кожны мае дароў вельмі шмат, мы не заўважаем таго, хто іх даў нам. Нават калі скажам пра дзяцей. Да, сёння раніцай, для мяне гэта раніца, у 12 была прысяга рыцараў святого Францішка, да, і бацькі таксама казалі, што вось даручаюць Богу, дзякуюць за дар мацярынства, бацькоўства, і вось гэтых дзяцей давяраюць вось Божаму провіду волі Божай. Гэта няпроста, напэўна, так сказаць, не ведаю, ці ўсе так пранікліся тым, што гаварылі, але глядзіце, наколькі гэта прыгожая таксама рэч. Бо вельмі часта і мы нашых дзяцей ці ўнукаў хочам прысвоіць,
альбо рэалізаваць свае амбіцыі нейкія, вось якія мы ў сваім жыцці не рэалізавалі. Нават самі гэтага не заўважаем вельмі часта. Не кажу, што мы такія злыя, але проста так от натуральна выходзіць. Вось я многа чаго не атрымалася, вось ты ў мяне будзеш самы лепшы, самы непаўторны, ідэальны чалавек, дасканалы, супермен. Вось. І гэта таксама вельмі, вельмі памылкова, вельмі трагічна, калі мы так думаем, таму што так сапраўды дзіця належыць Пану. Ён аўтар ягонага жыцця. Ён з нашай дапамогай, ён даверыў нам гэты дар, падараваў, каб мы цешыліся гэтым дарам. Але гэты дар мае свой адваротны бок, што ён як бы дадзены на нейкі час, каб стаць чымсьці больш. І гэты дар трэба правільна прыняць і правільна зразумець і быць удзячным. І вот тое, што сёння з нашага боку Бог нам хоча паказаць, чаго ён ад нас просіць, акрамя таго, што мы даверыцца ягонаму слову. Ён просіць ад нас убачыць усе дары, якія мы маем, і быць удзячнымі, падзякаваць, убачыць яго. Глядзіце, Марыя сёння чуе, сёння мы ў Евангеліі пачулі карацейшую версію, але далей Сімеон кажа, абяцае Марыі, што праз тваю душу пройдзе меч, ужо як бы прадказваючы тое, дзе Марыя будзе, дзе мы бачым 12-ю стацыю, пад крыжом. Гэта той момант, калі праз душу Марыі праходзіць меч. Што гэты падарунак ад Бога, ён не быў такі просты. Напэўна, Марыя, прайшоўшы ўсё, ніколі ад яго не адмовілася, але ўсё роўна гэты падарунак саме каштуе. І ўжо з самага пачатку Бог прывучае Марыю і Юзефа ахвяроўваць, прызнаць вось праўду, што гэты падарунак ён такі асаблівы. Сёння мы таксама задумаемся, што мы можам Богу ахвяраваць, за што падзякаваць, што прызнаць як ягоны такі дар. Для нас, братоў, сёння, у дадзеным моменце, я думаю, браты са мной усе пагодзяцца, што для нас такім дарам і падарункам з'яўляецца вось брат Андрэй Шастакоў, які з намі столькі год прабыў, это частка нашай сям'і і, напэўна, нашай усёй сям'і, парафіяльнай. Вось. І ведаеце, я думаю, не раз так бывае па калядзе людзі пыталіся, кажуць, ну вот, все, в принципе, так неплохо в нашей парафии. Есть, конечно, там какие там косяки или слабейшие, але, в принципе, парафия ничего такая, да, так звычайно люди кажут. Хорошая парафия, да, але, кажут, вот, что вы меняете часто, мы привязываемся, что вот это, поверьте, мы, браты, до себе так само привязываемся, да, и это непросто. И думаю, сами можно задать себе питание, у чым гэты сэнс, у чым логика вось гэтых наших частых зменаў, да, наших пераносаў, то, што пэўны час мы на адным месцы, потым маем установлена так у уставе святого Францішка змяняць. Калісьці у нас такі брат есть Ярослав, і ён мне сказаў такую фразу, непростую, кажа, гэта магчымасць спазнаць у жыцці сапраўдную свабоду. Сапраўдную свабоду. Дзіўна, да? Тут табе кажуць, пераедзеш туды. А гэта, кажа, гэта сапраўдная свабода. Свабода ў тым ліку і ад маёй волі, што настолькі давяраю Богу, што нават свабодны ад сваіх нейкіх аспірацый. Бог вучыць мяне быць свабодным. І гэтая свабода, як дар, таксама каштуе, як і дар вот Езуса Хрыста, дзіцяці. Таксама, ўсё каштуе. Да? Але яно да чагосьці больш вядзе. І сёння мы тут не проста, але дзякуем Богу і разумеем, што Бог мае сваю задумку у кожным з нас, кожнага чалавека, з нашай сям'і, з братэрскай супольнасці, ён нам дае, каб пэўную сваю волю, сваю прыгажосць нам аб'явіць. І таксама вучыць нас прыняць дар з пакорай і таксама у моманце, калі трэба гэтым дарам дзяліцца, падзяліцца. Гэта непроста, але вось гэтая ўрачыстасць нас вучыць такой свабодзе, паставе людзей, якія нічога не баяцца, паставе людзей, якія спадзяюцца толькі на яго. І я вельмі спадзяюся і жадаю і нам, братам, потому што нам вельмі непроста, і брату Андрэю, і ўсім нам настолькі даверыцца Богу, настолькі даверыцца ягонаму слову, што нават калі штосьці ён ад нас забірае, кагосьці ад нас забірае, каб ніколі не ўсумнявацца ў тым, што Бог яшчэ дае. Ён забяспечыць нам вось тую пустату, якая пакідаецца ў нашым сэрцы. Бо ён той, хто заўсёды разганяе цемру, разганяе страхі. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру.
Веру ў адзінага Бога. Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Божага адзінароднага, Отца народжанага, перад усімі векамі, і Богом, сапраўднага Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, Отцу, без якога ўсё сталася, нас людзей, і дзеля нашага збавлення, правароджається, і знову прийде у хвалі, судить живих і померли, і обо володарствование буде Отца, віру в Духа Святого, Пана і Животворця, які за Отця і Сина, кому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, які промовляв праз пророком, віру в один святий католицький і апостольський костюм, визнаю один хрест для отпущення грехов, воскрешення померли і життя вічне. Пра заступніцтва Найсвятейшай Панны, беззаганнай Маці Божага Сына і нашай заступніцы просім Хрыста за ўвесь касцёл. Молімся за святы касцёл, каб ён вёў усіх да Бога сапраўднай і адзінай мэты. Цябе просім. Молімся за нашу архідыяцэзію і яе пастыра, арцыбіскупа Юзефа, каб Бог умацаваў усіх вернікаў у еднасці і веры. Цябе просім. Молімся за пакліканых да манаскага жыцця, каб яны няспынна разважалі над Божай любоўю і атулялі сваёй малітвай усіх людзей. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб Божыя запаведзі і ўзаемная любоў былі для іх крыніцаю шчасця, еднасці і моцы. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, для Паўла, а таксама для Ігара з нагоды іх дня нараджэння. Цябе просім. Дзякуючы за дар паклікання, за дар прысутнасці ў нашай супольнасці, молімся за брата Андрэя Шастакова, дзякуючы за ўсё тое дабро, што ён зрабіў у нашай парафіі, і таксама просячы Божага благаслаўлення для яго новай прысутнасці ў Докшыцах. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, ідучы за святлом Хрыстовага вучэння, умелі жыць у еднасці і спакой. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай нашай просьбы і ўчыні, каб праз пакорную малітву ўсяго касцёла здзейснілася справа збаўлення ўсіх народаў праз Хрыста, Пана нашага. Полная величия роса, ах, вера Божия
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Спрадвечны Ойча, нехай Табе будуть даспадобы дары касцёла, які по Твоей волі ахвяруе Табе, як беззаганнае ягнё за жыццё свету, Твайго адзінароднага Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору серці, усносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Бо ў гэты дзень Твой спрадвечны Сын быў ахвяраваны ў святыні, а Дух Святы вуснамі Сімеона абвясціў, што Ён слава Твайго народа і святло на асвятленне паганаў. Таксама і мы з радасцю сустракаем нашага Збаўцу і разам з анёламі і святымі праслаўляем Цябе, усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, Осанна на вышинах, Осанна на вышинах, Осанна на вышинах. Благословенный, кто приходит у имя Пана. Благословенный, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах, Осанна на вершинах, Осанна на вершинах, Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна, выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй,
новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присовлания. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, про костёл Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови, разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Юзефом, бискупом Казимиром и усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей дарыць яго супокоем и еднасцю, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокоя. Баранку Божий, я тебя
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Вочы мае ўбачылі збаўленне Тваё, якое падрыхтаваў Ты перад абліччам усіх народаў. Як ти пригожа, Панна Мария,
Молимся. Добрый Боже, праз найсвятейшы сакрамент, які мы прыняли, умацуй нас у Твоёй ласцы. Ты споўніў спадзяванне Сімеона і даў яму перад смерцю убачыць Хрыста. Учыні, каб мы імкнуліся сустрэцца са Збаўцам і дасягнулі жыцця вечнага. Праз Хрыста Пана нашага. Паслухайце яшчэ, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім шчыра вам дзякуй за кожную малітву, ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Вельмі дзякуем тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў. Асаблівым чынам дзякуем тым, хто знайшоў час і сілы, каб прыйсці ў пятніцу ўвечары і прыбраць святочныя дэкарацыі. Як мы заўважылі, так інакш все выглядае, трэба яшчэ да гэтага прызвычаіцца. Канешне, так заўважылі, што звычайна гэта так тыя самыя людзі прыходзяць, і нізкі ім паклон, але заахвочваем так не саромецца і адгукацца на такія заклікі. Ведаю, што многія б хацелі прыйсці, але сцісняюцца, то не сцісняйцеся усім рады. Гэта таксама будуе такую парафіяльную супольнасць. Совместны труд аблагаражвае. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у панядзелак 3 лютага успамін святога Блажэя, біскупа і мучаніка. Прыгадаю, што святы Блажэй – гэта заступнік у хваробах горла, таму ў гэты дзень можна атрымаць адмысловае бласлаўленне. У сераду 5 лютага успамін святой Агаты, панны і мучаніцы. Звычайна ў гэты дзень адбываецца бласлаўленне хлеба і вады ў гонар святой Агаты. У чацвер 6 лютага успамін святога Паўла Мікі і паплечнікаў мучанікаў. Ужо вельмі моцна з горачкі, спадзяемся, але працягваецца пастырскі візіт у нашай парафіі. Шчыра дзякуем усім, хто нас не выгнаў, хто прыняў па калядзе, так хораша разам памаліўся. Парадак візіту на гэтым тыдні наступны. Заўтра, у панядзелак, адпачываем. У аўторак вуліцы Вілейская, Петрусяброўкі, Рачная, Сухая, другі завулак Якуба Коласа і Кахановскага. У сераду пачнём так званыя вёскі: Хажова, Парадоўшчына, Гаравіны, Рагазы, Мыслевічы і Мойсічы. У чацвер вёскі Раеўшчына, Крыніца, Селівонаўка, Насілава і Сасновы Бор. У пятніцу Цюрлі, Вытрапаўшчына і Мянюткі. Ну і таксама пастараемся неяк так сазваніцца з тымі, хто пасля 1 студзеня прыйшоў і дапісаўся. Вось так званыя апаздуны. Вось паспрабуем наведаць, сазвонімся і дагаворымся, у які дзень. Здаецца, так з аб'яваў усё. Вось таксама вялікая радасць для ўсёй францішканскай сям'і. Сёння падчас імшы о 12 гадзіне у нас 29 новых рыцараў святого Францішка паўстала. Гэта ўжо такая супольнасць в нашым касцёле, таму дзякуем Богу за іх. І прыгадаю, што пасля ўсяго, што будзе адбывацца ў нашым касцёле пасля імшы, яшчэ запрашаем на паўгадзінкі на адарацыю на свяцейшага сакраменту. Вось падзякуем Богу за пражыты месяц, папросім благаслаўлення на наступны. Сёння будзе недаўгая, але так все роўно, каб мы гэтую традыцыю першых нядзель месяца так падтрымалі. А свайго боку я, канешне, асабіста там скажу, але браце Андрэю, так як ад імя, можа, так пробашча і ўсёй парафіі, скажу табе вялікі дзякуй за ўсё тое, што ты ў гэтай парафіі рабіў. Незлічоныя рэчы, якія і сам усіх, можа, не ведаю, але ўсе гэтыя, ўсё, што рукамі можна зрабіць, ты так сапраўды рабіў. Дзякуй табе шчыра, дзякуй за дапамогу ў удзяленні найсвяцейшага сакраменту, за твой такі прыклад любові да найсвяцейшага сакраменту, які ты нам усім даваў вось у гэтай парафіі. Калі я думаю пра брата Андрэя, то ў мяне чамусьці так у галаве заўсёды слова прыгажосць. Бо брат Андрэй, не сакрэт, ён мастак, ён чалавек вельмі творчы. І прыгажосць, яна тое мае да сябе, што яна ніколі пра сябе не крычыць. Яна заўсёды таямнічая, але заўсёды пасля сябе пакідае такі след, які нясе супакой, радасць і аб'ектыўна дабро. І вось ты для мяне з'яўляешся такім прыкладам чалавека, які апостол прыгажосці. І нясі гэты дар Божы, які Бог табе даў далей, да людзей на поўначы, у Докшыцах,
Ось, ну ты ведаеш, што мы цябе заўсёды вельмі моцна любім і заўсёды табе рады. Абняць брата Андрэя, сказаць яму словы зможам пасля святой імшы, але так ад імя парафіі, вось, тут бачу вочы, якія на мяне глядзяць, так больш афіцыйна хочуць сказаць. Паслухаем таксама. Раз брат Владислав меняет наши планы, потому что мы стояли в Захристии, и нам тоже сказали, сейчас имша закончится, потом пойдете. Ну и тут чуем слово подяки, и решили уже сами вывести. Брат Андрей, мы тут так стояли, думали, что вам сказать, а кроме того, что скажем, конечно же, великий дякуй. И такое определение для вас выбрали, что вы малы, сціплы брат вялікіх рэчаў і вялікіх дзеяў. І, можа быць, парафіяне не так часта бачылі брата Андрэя, бо насамрэч ён такі вельмі сціплы, робіць вельмі шмат і хоча рабіць гэта незаметна. Робіць тады, у той час, калі ў касцёле, можа, нікога няма. Тут з гэтай шопкай ён на вуліцы, што была таксама яго рук справа. І я таксама за гэтыя 3 гады, 2,5, як працую ў касцёле, бачу, што вы насамрэч робіце вельмі шмат. І у нас з братам Андрэем таксама ёсць такая шутка. Я его называю господин завхоз. Бо, як што там, што ламаецца, ці штосьці трэба зрабіць, то первым делом я набираю брату Андрэю і крычу яму «help», бо нарабілася. Вось, таму за ўсё добро, няхай благословляе Пан Бог, за вашу молитву, за ваши справы, за ваши руки, за ваш талент. Няхай Пан Бог щодро одудячить. Брат Андрей, вельмі сумна, што вы нас пакідаеце, але радасна тое, што застаецца неверагодны след вашай духоўнасці. Ваша праца, яна цудоўная. Святой Францішак, абраз, які вы напісалі, ён сапраўды будзе усім нам казаць, што брат Андрэй Шестакоў быў у нашай парафіі, і гэта вельмі моцны след застаўся ваш у нашай парафіі. След духоўнасці, вашай веры, вашай адданасці, вашай неверагоднай працы. Абяцаем моліцца за вас, памятаць заўсёды вас в молитве. Няхай Пан Бог благословляе вас, натхняе на ваши новые працы. Дзякуем Пану Богу за ваш талент і просім, каб Святая Маці Небесная трымала вас сваёй апекі. Дзякуй вам, брат Андрэй. Яшчэ, да. Абяцаем, прыедзем хутка у Докшыцы. Дзякуй Богу, што не так далёка. Столькі прыгожых слоў, дайце мне 3 копейкі уставіць пра брата Андрэя. Сёння таксама касцёл адзначае дзень кансакраванага жыцця, і гэта такая таксама можа сімвалічна, можа не сімвалічна, але думаю, што ўсё ж такі сімвалічна,
што вось брат Андрэй з'яўляецца такой асобай, пра якую ўжо шмат казалі, але такой асобай, якая ці які вось асаблівым чынам прысвячаючы сваё жыццё Богу, вось заўсёды адважна, не гледзячы на тое, што ён невысокага ўзросту, паміж братамі, можна я скажу, як мы яго называем, Дамініка сказала, вось, што ён заўхоз, але мы таксама яго называем старцам ад пэўнага моманту, не таму, што яго самая доўгая барада, але ў першую чаргу таму, што ён сапраўды мудры чалавек. І вось ён не баяўся ніколі ніякай працы. І гэта сапраўды для нас, усіх братоў, вельмі важна, вось у табе, брат Андрэй, што на цябе заўсёды можна было разлічваць. Вось, таму за гэта табе дзякуй. Другая рэч, якую хочу сказаць, гэта тое, што неаднаразова чуў я і іншыя браты вось, і падчас пастырскага візіту, і так ад людзей, просто тое, што падабаецца вось, у нашай братэрскай супольнасці, это тое, што мы вось, як адна сям'я, да? Як браты паміж сабой, у такой вось любові, адкрытасці, зычлівасці. І гэта вось таксама, думаю, што кожнаму з нас у парафіі з'яўляецца такім вось прыкладам сапраўды вось такога сямейнага, супольнага жыцця, таму што і мы, і вы усе разам пакліканы да святасці. Таму, брат Андрэй, няхай Бог табе благаслаўляе. Сёння брат Владзіслаў гаварыў пра Марыю паміж ваўкамі. У Докшыцы ты едзеш не да ваўкоў, там ужо брат Ігар ёсць, і брат Александр яшчэ. Вось таму гэта таксама радасць, тое, што браты змяняюцца, і ў парафіі таксама мы ведаем больш братоў, чым дзесьці ў іншых месцах, да? І вы ведаеце, таму што мы не затрымоўваемся надоўга. Я сёння быў у Лебедзева, і у лебедзеўскія парафяне ў пэўным моманце з такім страхам кажуць: брат Андрэй, вас пераносяць у Докшыцы? Я кажу: не, слава Богу, мяне пранясло. Жартую, канешне, але не заўсёды часам хтосьці пачуе нейкі гук, але не справа ў тым, каб вось гэтага баяцца, толькі сапраўды дзякаваць Богу за тое, што можам быць разам і ў розных месцах. І ў гэтым наша багацце нашай супольнасці, нашай сям'і. І дзякуй табе за гэта, брат Андрэй. Столько сказали, что я разволновался. Наверное, перестарался немножко. Столько благодарности, что я это на самом деле не для этого делал. Я просто делюсь тем, что чем Бог меня надарил. Очень важным элементом нашей жизни, это, конечно же, является благодарность, потому что это элемент нашего счастья также. Потому что от этого зависит наше спокойствие тоже в сердце. В первую очередь, конечно же, я свою благодарность обращаю к нашему Богу, потому что это Он дал такой подарок быть здесь с вами, служить вам, делиться теми дарами, которые Он меня надарил. Вот. И также быть счастливым в кругу вас, жить с вами, делить этот кров, жить в этом чудесном городе, Молодечно. Вот, я скажу, что я нигде такого не видел, чтобы, когда есть тучи, тут всегда солнце. То есть недаром говорят, что Молодечно — это город солнца. Вот. Вторую моя такая обязанность — это, конечно же, возложить благодарность моим братам, которые делили со мной этот кров. Мы вместе ели хлеб, решали вопросы. Вот. И благодарю им, что они мне не мешали. Вот. Но иногда это и девачить тоже. Вот. Благодарю им, что они меня поддерживали всегда. Спасибо.
Ну а также хочу поблагодарить каждого из вас, которые за меня молились, которые со мной сотрудничали, которые просто были своим примером также для меня, своей мужностью, терпеливостью и своим примером также. Потому что я хоть и тихий, но меня не видно, но я тоже за всеми наблюдаю. Вот. И потому я очень благодарен, что этот вот этап моей жизни пережил вместе с вами. И он, скажу вам, он чудесный. То есть я его долго буду помнить и всегда с радостью буду сюда приезжать. И видеть эти лица, которые всегда были мне приятны. Я вас крепко обнимаю, люблю и прошу молиться за меня, а также пусть Бог вам благословит, и будьте счастливы. Пасля благасловення, якое мы атрымаем, яшчэ падчас працэсіі на сыход мы паблагаславім абраз святого Францішка, як ужо прагучала гэта аўтарства нашага брата Андрэя Шестакова, такая рэпрадукцыя, адаптацыя фрэскі Джотто, адзін з першых такіх выяваў святого Францішка. Вось, і таму яшчэ на хвілінку затрымаемся. Прыміце Божае благасловенне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале. Браты і сёстры, мы сабраліся, каб праслаўляць Бога з нагоды благаслаўлення і гэтага новага абраза святога Францішка, які будзе прызначаны да публічнага пакланення вернікаў. Адкрыем свае сэрцы, каб зразумець значэнне гэтага абраду. Аддаючы публічную пашану абразам святых, маці Касцёл хоча, каб, гледзячы на выяву тых, хто дасканала наследаваў Хрыста, мы шукалі будучага горада і стараліся пазнаць самую надзейную дарогу, што вядзе да дасканалага з'яднання з Хрыстом. Святыя з'яўляюцца сябрамі і сунаследнікамі Езуса Хрыста, а таксама нашымі братамі, якія любяць нас, дапамагаюць нам і клапатліва заступаюцца за нас. Молімся. Усемагутны вечны Божа, мы праслаўляем Цябе ў Тваіх святых. Іх праведнае жыццё – прыклад для нас, а іх заступніцтва – наша апора. Благаславі гэты абраз святога Францішка і ўчыні, каб мы, просячы яго аб заступніцтве, больш старанна імкнуліся да святасці і сталі вернымі сведкамі Тваёй праўды і любові. Праз Хрыста, Пана нашага.